Скандал на рэйсе Белаві ў Анталію. Зграя дзікіх сабакаў напалі на дзяўчынку ў Гомлі і трагедыя ў Жлобіні. І сёння мы раскажам, якім будзе лета ў Беларусі. Гэта праграма Белсат онлайн, і мы пачынаем. Учора ўвечары ў Гомлі працаўнікі таварыства выратавання на водах выцягвалі з сожу двух мужчынаў 2001 і 2003 гадоў нараджэння. У момант, калі маладыя людзі папросту танулі. Як высветлілася, адзін сяброў спрабаваў пераплыць раку, але не разлічыў сілаў. Другі кінуўся яму на дапамогу, аднак сам апынуўся ў бядзе. Ратавальнікі аператыўна даставілі абодвух на бераг і перадалі медыкам. Спецыялісты нагадваюць, купацца варта толькі ў дазволеных месцах і катэгарычна забаронена заходзіць у ваду ў стане алкагольнага ап'янення. Яшчэ застаёмся ў Гомлі. Учора на вуліцы Пенячкова зграя з 9 сабакаў напала на дзіця ў лесапаласе. Трагедыі ўдалося пазбегчы толькі дзякуючы выпадковаму відавочцу маладзёну на матацыкле, які разагнаў звяроў і выратаваў дзяўчынку. Героя шукаюць праз сацыяльныя сеткі, а справай займаецца міліцыя. Дзяўчынка цяпер пад наглядам дактароў, ейнаму жыццю нічога не пагражае. Пасля інцыдэнту гарадскія службы тэрмінова ўзмацнілі адлоў бадзяжных жывёліну ў гэтым раёне. Мясцовыя жыхары адзначаюць, што праблема са зграямі сабакаў існуе даўно. Скаргі ў службу 115 паступалі яшчэ мінулай восенню, але сітуацыя заставалася крытычнаю. Сёння каля поўдня ў Жлобіне здарылася надзвычайнае здарэнне. У 16-м мікрараёне гораду з акна шматпавярховага дому выпала дзіця. Відавочцы паведамляюць, што на месца здарэння прыбыла хуткая дапамога. Медыкі аказалі першую дапамогу на месцы, пасля чаго пацярпелае дзіця тэрмінова шпіталізавалі. Афіцыйнай інфармацыі пра абставіны трагедыі і стан дзіцяці на гэты момант няма. Для кагосьці 9 траўня дзень перамогі над нацызмам, для кагосьці найперш дзень памяці і смутку. Белсат спытаў у знакамітых беларусаў, што для іх азначае гэтая дата. У адказах асабістыя сямейныя гісторыі, разважанні пра вайну і непрыняцце яе ператварэння ў дзяржаўны культ. Святлана Ціханаўская падкрэслівае, гэта дзень болю і маўчання, а не рамантызацыі гвалту, якую сёння навязвае рэжым нават у дзіцячых садках. Віктор Бабарыка і Марыя Калеснікава таксама бачаць у гэтай даце найперш удзячнасць продкам і смутак, а не падставу для гучных заклікаў. Гісторыкі і палітыкі звяртаюць увагу на скажэнне сэнсу гэтага дня. Александр Фрыдман нагадвае пра ахвяраў Галакосту, а Павел Латушка заяўляе, што агрэсары страцілі маральнае права на гэтае свята, бо сёння самі здзяйсняюць ваенныя злачынствы. У сваю чаргу Павел Северынец і Вадзім Кабанчук заклікаюць памятаць, што за перамогу над нацызмам беларусы заплацілі страшную цану ў сутыкненні двух таталітарных рэжымаў. Агульны пасыл дэмакратычных сілаў адзіны. Сапраўднае значэнне гэтага дня ніколі зноў, а не можам паўтарыць. Падрабязней пра гэта чытайце ў вялікім матэрыяле Ганны Калтыгінай на belсat.eu. Тэрмін «Вялікая Адчынная вайна» застаецца падмуркам ідэалогіі ў Беларусі і Расіі, аднак гісторыкі нагадваюць, для беларусаў вайна пачалася не ў чэрвені 41-га, а 1 верасня 1939 года. Каля 70 тысяч нашых суайчыннікаў сустрэлі нацыстаў у складзе польскай арміі. У той час, як СССР і Нямецчына праводзілі супольны парад у берасні пасля падпісання пакту Молатава-Рыббентропа. Назва «Айчынная» была прыдуманая савецкімі ідэолагамі, каб схаваць ганебны хаўрус Сталіна з Гітлерам і апраўдаць правалы пачатку акупацыі. Сёння гэты міф выкарыстоўваецца для апраўдання новай агрэсіі. Улады сцвярджаюць, што СССР змагаўся з усёй Еўропай, хоць насамрэч Гітлера падтрымалі толькі 6 краінаў. А найбуйнейшую замежную сілай на баку нацыстаў былі менавіта расійскія фармаванні. Пераход да тэрміну «Другая сусветная» – гэта вяртанне да праўды пра супольную адказнасць таталітарных рэжымаў за сусветную катастрофу. Больш падрабязна чытайце пра гэта ў матэрыяле Барыса Булата на belsat.eu. Незалежныя расійскія выданні «Медуза» і «Медіазона» апублікавалі вынікі маштабнага даследавання стратаў Расіі ў вайне супраць Украіны. Паводле іх звестак, на канец 2025 года агульная колькасць загінулых расейцаў склала 352 тысячы чалавек. Упершыню ў разліках былі ўлічаныя не толькі пацверджаныя выпадкі, але і тыя, хто прызнаныя загінулым або зніклым без вестак пра суд пры адсутнасці цела.
Журналисты выявили аномальный рост смяротнасці сярод маладых мужчынаў. Только ў 2024 годзе іх зафіксавана больш за 52 тысячы. Паводле справаздачы, каля 90 тысяч вайскоўцаў афіцыйна лічацца зніклымі без вестак. Станам на травень 2026 года гэтыя лічбы працягваюць няўхільна расці. Нягледзячы на каласальныя страты, эксперты адзначаюць, што расійскае войска пакуль не адчувае вострага дэфіцыту людзей. Аднак тэмпы гібелі жаўнераў могуць змяніць ситуацию у найбліжэйшай будучыні. Няўдалы адпачынак і праблемы з законам. Пасажыру рэйсу Менск-Анталія пачаў курыць электронную цыгарету проста ў салоне самалёта. Як паведамляюць відавочцы, мужчына ігнараваў усе заўвагі. Спачатку ад бортправаднікоў, а пасля і асабістае папярэджанне пілота праз гучную сувязь. Парушальнік так і не прыбраў вейп да канца палёту, аднак фінал гісторыі выйшаў заканамерны. Адразу пасля прызямлення ў Турцыі пасажыраў папрасілі заставацца на сваіх месцах. Праз некалькі хвілінаў на борт паднялася турэцкая паліцыя, якая пад канвоем вывела курца з самалёта. Толькі пасля гэтага астатнія турысты змаглі адправіцца на адпачынак. Нагадваем, што выкарыстанне любых відаў цыгарэтаў на борце катэгарычна забароненае. Польская сетка медычных лабараторыяў Аптымед заявіла пра маштабную кібератаку, якую ўчыніла арганізаваная група злачынцаў з Беларусі. Інцыдэнт здарыўся 3 траўня і можа мець сур'ёзныя наступствы для кліентаў сеткі, якая працуе на рынку ўжо 20 гадоў. Паводле папярэдняга аналізу хакеры маглі атрымаць доступ да звыш важнай інфармацыі, імёнаў, адрасоў, ідэнтыфікацыйных нумароў, а таксама вынікаў аналізаў і звестак пра стан здароўя пацыентаў. Кіраўніцтва лабараторыі ўжо ізалявала сістэмы і ўзмацніла бяспеку, аднак папярэджвае пра высокую рызыку для правоў і свабодаў грамадзянаў. Кліентам рэкамендуюць неадкладна заблакаваць свой ідэнтыфікацыйны нумар PESEL і праяўляць асаблівую пільнасць пры атрыманні падазроных званкоў ці электронных лістоў, каб не стаць ахвярай далейшага махлярства. У Беларусі суд прызнаў несапраўдным шлюб аднаго мужчыны, узяты ў жніўні 2025 года. Высветлілася, што муж-замежнік схаваў ад жонкі і дзяржавы важную дэталь. У сакавіку 2024 ён ужо ажаніўся з грамадзянкай Расіі, і гэты саюз не быў скасаваны. Каб абысці закон, мужчына падаў даведку з Латвіі аб адсутнасці шлюбу і не паведаміў пра расейскую жонку. На судовае паседжанне дваяжэнец так і не з'явіўся. У выніку суд задаволіў патрабаванне жанчыны і афіцыйна ануляваў гэты шлюб. Выканкам міжнароднага алімпійскага камітэту рэкамендаваў цалкам зняць абмежаванне з беларускіх спартоўцаў і вярнуць ім дзяржаўны сцяг і гімн. Аднак спартовы свет падзяліўся. Міжнародная федэрацыя лёгкай атлетыкі пакінула адхіленне ў сіле, а тэнісная федэрацыя адмовілася мяняць статус Арыны Сабаленкі і іншых гульцоў. Тым не менш, так званая адліга ўжо назіраецца ў іншых відах. Плыўцам і ватэрпалістам дазволілі выступаць з дзяржаўнай сімволікай яшчэ з сярэдзіны красавіка. Раней свае правы аднавіў паралімпійскі камітэт, а федэрацыі барацьбы, боксу і коннага спорту дазволілі ўдзел беларусаў хоць і з рознымі ступенямі абмежаванняў. Ад поўнага вяртання сцяга да строгага нейтральнага статусу. З'явіліся новыя сезонныя разлікі на лета 2026 года. Паводле прагнозу Еўрапейскага цэнтру сярэднетэрміновых прагнозаў, Еўропу чакае чарговы цёплы сезон. Калі ў заходняй частцы кантыненту тэмпература можа быць вышэйшая за норму на 2 градусы, то для Беларусі сігнал больш стрыманы. Лета чакаецца цяплейшым за звычайна ўсяго на 1 градус. Варта разумець, што гэта агульная карціна. Гэта азначае, што залевы, навальніцы і хвалі халадоў усё роўна будуць, але ў сярэднім сезон абяцае быць камфортным. У параўнанні з красавіцкімі разлікамі новы прагноз стаў больш памяркоўны, што супакойвае, анамальнай і знішчальнай спёкі пакуль не прагназуецца. На гэтым мы сёння ставім кропку. Беражыце сябе. З вамі быў Руслан Ігнатовіч. Пабачымся ўжо заўтра.